Добрый день, шановные сябры, добрый день, шановные спадарства. 5 падзеяў ад Вячеслава Сіўчыка і я, Вячеслав Сіўчык. Мы размаўляем о падзеях, якія адбываліся з 9 по 15 лютого. Я прапаную наступных 5 падзеяў. 10 лютого пресс-конференция в Вільні Паліны Шарэнды-Панасюк. 11 лютого 200 гадоў турмы, Менскай турмы на Валадарцы. 14 лютого Мюнхенская конференция. 9 лютого парламентские выборы в Косово. И 9 лютого 2 гады нема звестак про лидера белорусской оппозиции Миколу Статкевича. Ну, для меня все-таки самая головная новина, якая была на тыдні, это пресс-конференция Паліны Шарэнды-Панасюк. Калі она была яшчэ за кратамі, я неаднойчы казал про яе. Казал, что мы все виноваты перед ёй. Я под гэтымі словамі і сёння подписываюся. Вельмі цяжка Паліна пачынала прэс-канферэнцыю, потому что она сапраўды прайшла праз 10 колаў пекла лукашэнкаўскай вязніцы. Але што она паспела сказаць вельмі важныя рэчы. І на вялікі жаль, мне здаецца, гэтыя рэчы не былі, гэтыя тэзы практычна не былі пачуты. Самае галоўнае, што она сказала, што катаваннямі беспынными выбили тое, что она подписала угоду о супрацоўніцтва с КДБ. И в своей пресс-конференции она разрывает гэтую дамову, якая была зроблена под тиском. Таким чынам и сама вызваляется с ГБшных путаў и закликала всех, кто трапил в такую ситуацию. Она сказала, что с палітвязнями эта ситуация массовая. Каб яны таксама вырываліся з ГБшных сетак и казали правду, казали, что их примусили стать сексотами. На вялікі жаль, наколькі я ведаю, ніхто не отозваўся, бо ситуация сегодня в Беларуси такая, як ёсць. Акрамя гэтага, вельмі важным момантам з'яўляецца тое, што яна назвала прозвішча сапраўдных пакутніц, палітвязняў, жанчын, якіх ведала асабіста. Гэта і тыя жанчыны, якія былі разам з ёй в калоніі, адкуль яна вызвалялася. Вольга Майорова, якая і за кратамі размаўляе беларускай мовай, за што на яе дадатковы ціск. Гэта і Алена Гнаук, якую называюць берасцейскай Нінай Багінскай. Гэта і Вікторія Кульша, і пра Вікторію Кульшу. Паліна сказала, што яна можа быць першай палітзняволенай, якая будзе забіта за кратамі. Таму яна закликала дыаспору, беларускае грамадства зрабіць все, каб была вызвалена Вікторія Кульша. Акрамя того, яна называла прозвішча Татьяны Каневскай і распавяла, што збілі Катерину Бахвалову, якую ведаюць пад журналісцкім псевданімам Андреева, 4 вертухаі, назваўшы гэтыя прозвішчы нелюдзі. На вялікі жаль, люди не разумеюць, што сёння пры ўладзе лукашэнкаўская ГБшная банда. КГБ – гэта структура, якая знішчыла ў 20 стагоддзі мільёны беларусаў. І сёння ёсць розніца паміж камуністычным часам і лукашэнкаўскім часам, бо в камуністычныя часы номенклатура яна не любіла КГБ и была заборонена спецслужбам советским заниматься партийными функционерами. У Лукашенки все ровные, все заминальные, и это змята. Тому КГБ стала не только непосредной часткой лукашенковской банды, и она проникает повсюль. И на великий жаль перекрыли заклик Паліны Шарэнды-Панасюк, в першую чергу журналисты нашей Нивы, якія выпустили хлуслівы матэрыял про Евгена Дудкіна. А з Дудкіным трагедія іншая. Тут трэба параўноўваць не з палітвязнямі, не з Палінай Шарэндай-Панасюк. Гэта тая же ситуация, что у Виктора Бабарыкі. Я просто нагадываю, что на своей первой пресс-конференции Виктор Бабарыка стверджал, что у него есть куратор от КГБ с 1997 года. И натурально, кампания 2020 года вельми тесно связана не только с КГБ, а лишь и с ФСБ. Дудкин сам походит з номенклатуры, причем милицейской, прокурорской. И натурально, что до оппозиции супрацоўніцтва с КГБ для этого
слоя, а я нагадаю, что влада у нас отдельно, а люди отдельно, было абсолютно натуральным. И абсолютно хлусливый материал, который дала наша Нива, куда абсолютно бесподставно приписали и Зенона Позняка, и нахлусили, что Дудкин выступал супротив Светланы Тихановской. Ну, это наогул абсолютно нельга было рабіць. І гэта чарговая перамога КГБ. Бо я нагадваю, што ніхто не падтрымаў заклік Паліны Шарэнды-Панасюк, і ніхто не павінился, і такім чынам не вызваліўся ад ГБшных путаў. Я асабіста лічу, што мы просто абавязаны падтрымаць Паліну, бо іншыя рэчы, которые гучалі на прэсавай канферэнцыі, яны праўдзівыя, але ж яны чамусьці не на павесцы дня дыаспары, которая таўчэцца па ГБшных схемах, жыве быццам бы яшчэ ў 2020 годзе, и так просто немагчыма. Еще раз скажу, мы все виноваты перед политвязнями, мы все виноваты персонально перед Палиной Шарэндай-Панасюк, бо это абсолютно немагчыма, каб нелюдзі врываліся в дом беларускай жанчыны, якая одна с молодшим сыном, выносили дзверы, ни за что сажали ее на 2 годы, проводили праз карную психиатрию, праз катаванне, праз здзекі, двойчы накидывали термины ни за что, прымусили давать интервью своим пропагандистам и нарэшце прымусили дать подписку о супрацоўніцтве з нелюдскай системой антибеларускай КГБ. Гэта яшчэ здарылася таму, что диаспора была занята не палітвязнями, нават няма санкцый наконт палітвязней, была занята тымі людзьмі, якія, як не дзіўна, выйгралі ад той катастрофы, якая была в 2020 годзе. Я вам нагадаю, што тады адбываўся выбарчы фарс в умовах гібриднай вайны России супраць Беларусі пад часы пандэміі. І гэты выбарчы фарс выйграла Россия и заменила белорусскую оппозицию. Палина таксама была интегрована в эту схему, которую запустил Михаил Бабич, потому что выкористали план Миколы Статкевича с его 30 кандидатами протеста и все зрабілі так, як трэба было на карысць Москве. Але ж менавіта Паліна Шарэнда-Панасюк, як яшчэ тысячи палітвязняў, гэта и ёсць белорусский народ, который поломал схему Москвы и вышел не с теми белыми ленточками российской оппозиции, якую так рекламовали Тихановская, Цепкало и Колесникова, а под нашими бел-чырвона-белыми стягами. Таким чынам просто уратавал Беларусь. Але ж на великий жаль, шлях для российской агрессии на Украину праз наши земли был отчинены, и оппозиция была заменена. Абсолютную рацию мает Палина, что сегодня весь белорусский народ палітвязень. Это правда, горькая правда. И так не повинно быть. Свой да свайго па свае. Шановные белорусы Варшавы, вельмі вас прошу 23 лютого в неделю прийти о 14 године до помника Коперника. Это будет не просто традиционная акция белорусов Варшавы. Это акция памяти Игоря Ледника, бо 20 лютого год, як нелюдзі его забили в лукашенковской вязнице. На этой акции мы будем казать и про тых героинь белорусских жанчынаў, якіх сёння забивают за кратами. Тых жанчын, імёны якіх назвала Паліна Шарэндай-Панасюк. Диаспора мусіць мець сумленне, яна мусіць дапамагаць Беларусі. Беларусь сёння — это в першую чаргу палітвязні. Так будзьма разом з імі. Свой да свайго па свае. 11 лютого вельмі сумная дата. Гэта юбілей аж 200 гадоў, як была пабудавана знакамітая менская турма, Піщалаўскі замак.
СІЗА номер 1 на вулиці Валадарскага. І будынак, які сёння стаіць уже пусты, але ж праз гэты будынак прайшло вельмі шмат годных беларусаў. Это і паўстанцы Кастуся Каліновскага, і дачка, в тым ліку і дачка класіка беларускай літаратуры Дуніна Марцінкевіча Каміла. Гэта і класікі беларускай літаратуры, тут в першую чаргу трэба назваць і Куба Коласа. Гэта і дзеячы беларускага нацыянальна-вызвольнага руха, прычым гэта было пры ўсіх акупацыйных уладах. І царскай Расіі, і камуністаў, і пры нацысцкай акупацыі, і пры лукашэнкаўскай акупацыі, таму што на Валадарцы было вельмі шмат беларускіх палітвязняў. Тут казалі, што сотні, неправда, тысячы. В тым ліку і Паліна Шаренда-Панасюк, таму што Валадарка ўваходзіць в абавязковую схему карнай псіхіятрыі. Такім чынам людзі трапляюць в навінкі, дзе была і Паліна, і Алесь Пушкін, якого забілі за кратамі, і шмат хто з палітвязняў, бо спрабуюць, як савецкія часы, давесці, што нармальныя людзі супраць банды выступаць не могуць. І вось мы дачакаліся таго, што СІЗО номер 1 зараз в Мінскім раёне, а гэты замак стаіць пусты. Я вельмі все-таки спадзяюся, што будет вольная Беларусь, і гэты будынак, дзе людзей забівалі в часы Сталіна штодзённа, гэты будынак, праз які прайшлі вельмі годныя людзі, дзе людзі мучыліся, пакутавалі, гэта будзе велічны музей, які будет паказваць кожнаму беларусу, як небяспечна, калі ўлада акупацыйная. І сёння мы таксама акупаваны бандытамі, бо растаптана Конституцыя і здзейснены антиконституцыйны переворот яшчэ в далёкам 1996 годзе. Третья падзея – гэта 14 лютого, пачатак Мюнхенскай канференцыі. Вы все ведаеце, што напярэдадні гэтага 12-го адбылося тэлефанаванне Дональда Трампа да Москвы. Гэта вельмі нервова было спрынята і ва Ўкраіне, і в Европе. Потому что оказывается, что все добрые демократичные пожидания ничего про Украину без Украины – это просто пропагандовые лозунги, а реал-политика – это реал-политика. Больше того, цалкам магчыма, что долю российско-украинской войны будут вырашаць нават без России, потому что Трампа найбольш цікавіць Китай, и может быть по-рознаму. Невядома, что будзе. Анансавана сустрэча Трампа з Путінам в Саудаўскай Аравіі, таксама не самае лепшае месца для перамоў. Дарэчы, на тыдні было 10 гадоў пачатку менскіх перамоў, і адразу, мусіць, адзіны был беларускі палітык, который пратэставаў супраць гэтага і казаў, што это прывядзе да вельмі жахлівых наступстваў. Такое інтэрв'ю я дал «Эспрэса» украінскаму тэлебачанню. Як вы бачыце, это абсолютная правда, хотя все остальные комментовали, что Беларусь быццам бы от этого штосьці выйграе. Выиграла только Москва. Таксама небяспечная гэтая пляцоўка в Саудаўскай Аравіі. Она не такая нейтральная, як все думаюць, потому что менавіта спекулятивные кошты на нафту яны і умацавалі ГБшный режим Владимира Путина, яны умацавалі міжнародны терроризм. Потому что ГБшный режим Путина – это частка международного терроризма, то, что люди не хотят побачить. Таксама напярэдадні гэтай конференции 13-го в Мюнхене отбылся черговый теракт, связанный с исламистами. Нагадываю, что достаточно хутка в Німеччыне будут парламентские выборы, и думаю, что после этого теракта есть все шансы, каб альтэрнатыва для Германии выиграла гэтыя выборы и заняла першае месца. Потому что такие теракты, яны адбываюцца в шмат таких краінах Евразвяза. Я хотел бы нагадать, что в субботу в Австрии сириец с ножом напал на австрийцев, было забитое 14-гадовое дитя, 4 человека были поранены. И крики вот гэтые «Аллах Акбар», что в Мюнхене, что в Австрии, что в Швеции, что в іншых краінах, яны робятся уже абсолютно системными и отбываются весь час. За это треба сказать дякуй Меркель,
партнерши Владимира Путина. За это трэба дзякуй сказаць еўрапейскім палітыкам, которые пашлі на тое, каб зламаць ранейшую сістэму, заснаваную на хрысціянстве. Вось. І гэта ламаць праз меншасці сексуальныя, расавыя і рэлігійныя. Теперь гинут люди, теперь это досить страшно. На Мюнхенской конференции самое главное это был выступ вице-президента США Венса, который сказал правду про Европу, сказал, что Европа сапраўды отошла от тых каштоўнасцяў, якія были традыцыйныя для Злучаных Штатов Америки и для самой Европы. И это вельмі небяспечна. Адзначил бы и выступ Владимира Зеленского, нагадал бы, что менавіта Зеленский распачал антибеларускую пропаганду в Украине 3 годы тому назад, а лишь за апошние 10 дзён он некалькі разоў выступал и казал про Беларусь, и казал абсолютно слушную рэч, что межа бяспекі мусіць праходзіць па ўсходняй межы Беларусі. И гэтая абсолютная правда была вельмі добра, как было пачута в Америце, бо все ведают, что были вызволены 3 человека з визницы Лукашенковской после визита Смита, одного из чиновников американских. Вызволенный был журналист Кузнечик Радио Свободы, вызволена была полизневоленная Мовшун и неназванный американский громадянин. І зараз уже ёсць інфармацыя аб тым, што рыхтуюцца дастаткова сур'ёзныя рэчы, кажуць о зняцці санкцый амерыканцамі взамен на выпуск палітвязняў. Паглядзім, як гэта все будзе, тому што зараз прыйшоў час менавіта зноў рэал-палітыкі. Хто моцна вельмі гэтаму радуецца, я хацеў бы нагадаць гісторыю беларускай нацыі 20-го стагоддзя, калі за нас дамаўляліся і калі мільёны беларусаў в выніку загінулі. На вялікі жаль, гэтыя варыянты ёсць і сёння. Нельга забываць пра Мюнхен, который адбываўся в 1938 годзе, і пра знакамітую фразу Чемберлена «Я привез вам мир». Насамрэч, наперадзе у них будзе другая светная вайна. Зараз таксама вельмі великая верагоднасць того, что будет Третья сусветная война. И калі не будзе ліквідаваны той вайсковы балкон, які зрабілі з Беларусі праз незаконную лукашэнкаўскую банду, то верагоднасць гэтай войны робіцца амаль што 100%. Ключі да бяспекі в Европе менавіта знаходзяцца в Беларусі. На вялікі жаль, на ўзроўні тых людзей, сур'ёзных палітыкаў, якія прымаюць рашэнне, покуль няма гэтага разумення. Это вельмі шкада, потому что хотел бы еще раз нагадать, что менавіта беларускі народ понес вельмі шалёныя принес вельмі шалёныя ахвяры, вельмі шмат миллионов людей сгубил и при проведении первых 2 сусветных войнаў. Третья сусветная война, якая может как раз быть в Европе, таксама может унести жыцці миллионов белорусов. И это не только несправедливо, это будет трагично для всего свету, потому что при сённяшніх технологиях, в адрозненне от первых 2 сусветных войнаў, хутчэй за все никто не отседится, бо война сапраўды прымет тотальный характер. 4-я падзея – это 9 лютого, выборы в Косово. Дастаткова цікавыя выборы. Улада премьер-министра Альбіна Курці, партия не взяла большасць, они там взяли каля 40%. Оппозиция таксама дастаткова шмат галасоў взяла, в принципе, як і ўрадная партия. 10 месцаў в парламенте мает сербская меньшасць. Але ж я нават не про вынікі гэтых выбораў хотел бы поговорить. Хотя любые выборы в европейских краінах
яны мусяць быць заўважаны як мінімум беларусамі, тому што наш народ пазбаўлены права выбіраць уладу з далёкага лістапада 96 года. І добра, што яшчэ ёсць краіны, дзе ўлада выбіраецца. Справа ў тым, што незалежнасць Косава была абвешчана пасля бомбардзіровак НАТО Сербіі, і гэты факт цалкам выкарыстоўвае крэмлёўская прапаганда як прыклад парушэння тых дамоўленасцей, якія былі. І ўлада Косава сёння праводзіць палітыку, якая скіравана супраць сербскай меншасці, там мала сербаў засталося, всего некалькі адсоткаў. Вось, што выклікае уже пярэчанне ў тых краінаў, которые прызналі Косава в Европе. Шэраг краінаў, якія маюць свае інтарэсы, Косава так і не прызналі. Я думаю, что Косово было признано только тому, что большасць там мусульмане. Это менавіта разбурэнне еўрапейскай сістэмы, так званая Великая Албания, про якую кажуць теперь в Косове. Гэта дастаткова небяспечна для всей будучыні Европы. И гэта дазваляет Москве казаць, что ихние ідыёцкія рэваншысцкія планы абапіраюцца на тое беззаконне, якое было прадэманстравана менавіта в адносінах да Сербіі. Такая сёння ситуация в свете, что вот эта формула, которую реализовывает и Путин, и іншыя великие краины, что сёння не сила права, а право силы, яно, на великий жаль, проявілася в тых падзеях, калі распадалась Югославия, калі Косово абвяшчала свою незалежнасць. Свой да свайго па свае. Шановныя сябры, калі ласка, падтрымайце YouTube-канал, мой YouTube-канал Вячеслава Сіўчыка. Вельмі прашу, каб вы пашыралі інфармацыю, што такі YouTube-канал ёсць. Асабліва улічваючы тое, што сёння незалежныя беларускія СМІ, яны практычна скарочваюць сваю дзейнасць, а частка, может быть, будет и ликвидована. Калі ласка, каментуйте, калі ласка, задавайте пытанні, давайте разом рабіць гэты YouTube-канал. І вельмі прашу аказваць фінансавую дапамогу, якую можна аказаць па першай спасылцы. Давайте будем разом. Жыве Беларусь! Ну і пятая апошняя падзея, яна таксама вельмі сумная. Гэта 9 лютого, уже 2 гады, як нема звестак пра лідера беларускай апазіцыі Міколу Статкевіча. Жудасная сітуацыя. Яна найбольш яшчэ праяўляецца жудасць гэтай трагедыі ў тым, што уже даўно, в лістападзе 23 года, больш чым год тому назад, ведомая дзеячка апозіцыі Надзея Радзіна, якая вела в панядзелак прэс-канферэнцыю Паліны Шаренды-Панасюк, так вось Наталья Радзіна звярнулася з закликом до лукашенковского режима, как показали Миколу Статкевича. Потому что были плетки разные, и для того, как их опровергнуть, вот как раз был такой заклик. На великий жаль, офис и все новые структуры, какие створаны были за кошт заходних падаткаплательщиков, яны придумали режим инкоммуникада целый и почали Миколу Статкевича змешивать с іншими політвязнями. Причем вы можете нават побачить, что майже всех с ихнего списка это в основном люди, які все-таки были связаны с Москвой. Вот, так этих людей все-таки показали за этот период. Про Миколу Статкевича нема ніякой информации. И это просто жудасна. Это с одного боку показывает, як поменяли белорусскую оппозицию, а с другого боку показывает, до какой ступени сегодняшняя диаспора под контролем лукашистского режима. Под моцным контролем я хотел бы выразить еще протест супраць несконцых расповедаў про виноватость белорусского народа, потому что, на великий жаль, при замене оппозиции оказалось, что у нас не белорусские правооборонцы, а лукашистские. У нас не белорусские юристы, а лукашистские, которые не кажуць пра свою адказнасць, калі яны працавалі
в межах лукашэнкаўскай банды, а чамусьці кажуць пра віну беларускага народа. Я кажу зараз пра Украіну. Гэта абсалютна недапушчальна. Я думаю, калі б была магчымасць Міколы Статкевіча весці дзейнасць, то такіх абразаў в адносінах да беларускага народа ніхто б не дазволіў себе дапускаць. Спадзяюся, што все-таки будзе беларускі цуд. Я спадзяюся, што беларускі народ насуперак всем гэтых схемам розных спецслужбаў зробіць цуд і вызваліцца ад улады вот гэтай незаконнай гэбэшнай лукашэнкаўскай улады. І тады пра Міколу Статкевіча абавязкова будуць казаць. Я вельмі спадзяюся, што все-таки сённяшнія незаконныя ўлады пакажуць Міколу Статкевічу. Калі адбывалася акцыя в Варшаве 26 лютого, на плошчы людзі скандзіравалі, каб паказалі Міколу Статкевіча. Але да такой ступені кантроль над СМІ, што гэта не дала ніводнае незалежнае СМІ. Таму што беларусам трэба звыкнуцца, што ім трэба змагацца за сваю краіну насуперак всему і всім. І Мікола Статкевіч ёсць таксама адзін з сімвалам барацьбы беларускага народа за незалежнасць і дэмакратію. І калісьці беларускі народ пераможа, як бы цяжка не было сёння. Бо Беларусь жыла, жыве і будзе жыць. Жыве Беларусь!